Міст пасажирський. Не забывайте про свои речи при выходе с вагонов. Переходьте чыгуночные пути только в специально вызначенных для этого места. Локомотивная бригада рассчитывается с вами и шагает вам всего. Знов дощ. Знов пустий тягнік. Здається, мой шлях просякнутий адзінотай. Я працюю над сцэнаром фільма ўжо 2 гады. Людзі, якіх я ніколі не бачыла. Але такое адчуванне, што я іх даўно ведаю. Праз іх думкі, праз волкасць бясконцых архіваў. Пачатку ўсе былі захопленыя вось гэтай вось рамантыкай будавання новай дзяржавы, увогуле новага ладу, чагосьці новага. А потым прыйшло ўсведамленне, што кудысьці не туды рухаецца ўся гэтая новаствораная краіна, але ўжо было даволі позна. Няўжо ж на Беларусі вось у тыя часы, у першай трэці 20-го стагоддзя не было авангарднай паэзіі, не было нейкіх такіх цікавых пошукаў. Можна было пісаць, як дыктуе партыя, але ўсё адно знаходзіліся такія крытыкі-вульгарызатары, якія нават у такім выпадку маглі знайсці нейкую крамолу. Тавіс – гэта была нефармальная літаратурная арганізацыя беларускіх пісьменнікаў, якая ўзнікла ў восені 1930 года. У яе ўваходзілі Тодар Кляшторны і яшчэ шэраг іншых літаратараў. Сама па сабе абрэвіятура Тавіс, яна расшыфроўваецца «Таварыства аматараў выпіць і закусіць». У тыя гады, напрыклад, быць нейкім п'яніцам ці алкаголікам было значна бяспечней, чым, напрыклад, контррэвалюцыянерам або нацдэмам. І гэта была такая спроба схавацца. Маўляў, не чапайце нас, што мы там кажам за гэтым сталом, гэта ўсё па п'яні, так што не звяртайце на нас, маўляў, увагі. Тодар Кляшторны быў у жыцці шчыры чалавек, спакойны. Сябры пра яго успаміналі, што ён быў заўсёды нейкі па-асабліваму сумны, задуменны. І нават усмешка, калі была, то яна ў яго была заўсёды сумная. Была ў яго уласцівая, напэўна, многім творчым людзям разбэрсанасць. Ён хадзіў па вуліцы, у яго адна штаніна была закасаная вышэй за калена, а другая, наадварот, боўталася нізка. Хадзілі такія анекдоты пра тое, што ён, напрыклад, згубіў сваю дачку і развешаў па горадзе аб'явы, каб знайсці яе.
Вось успамінае сябар паэта. Тодар Кляшторны часта гуляў па горадзе з канарэйкай у клетцы і вучыў яе размаўляць. Рабочыя на вуліцы ведалі, што ён паэт. З рыштаваннем пабачыць яго і крычаць: «Вунь, ідзе пралетарскі паэт!» І пыталіся ў яго: «Як спявае канарэйка?» «Не спявае, а плачыць у клетцы канарэйка», адказваў Тодар. Магчыма, так ён адлюстроўваў свой унутраны стан, ціск тых палітычных змен на яго творчую асобу. Часам ён ствараў эстэтыку альтэрнатыўную да той, якая тады панавала, за што крытыкі яго моцна лаялі. Не падабаліся вобразы так ці інакш звязаныя з алкагольнай тэматыкай, якія ў яго станавіліся элементамі паэтычных метафор. Крытыкі абураліся, што як гэта так, маўляў, у гады будаўніцтва камунізма навошта ўвесь гэты лёд, гэты холад, гэты смутак і ўвогуле ўвесь гэты дэпрэсняк. Ведаеш, я люблю час ад часу наведаць яго мясціны. Паэт нарадзіўся ў вёсцы Парэчча, можа, мы знойдзем там якія звесткі. Але ж, Марта, мяне цікавіць, чаму ты ўсім гэтым займаешся? Ну, там ездзіш па вёсках, шукаеш інфармацыю. Што цябе на гэта натхніла ўвогуле? Ведаеш, калі я пачала пісаць працу пра рэпрэсаваных паэтаў, для мяне стала адкрыццём, што з усіх пацярпелых ад савецкай улады літаратараў чвэрць паходзіць з Беларусі. І вось мінула 80 гадоў, а гэты велізарны пласт беларускай культуры сышоў у небыццё. Уяві сабе, колькі таленавітых імёнаў проста сцёрлася з памяці. Але затое для іх знайшлося месца ў думках і пачуццях тых людзей, якія самааддана займаюцца і пашыраюць іх творчасць. І гэта мяне натхняе. Ай, тут уже нема нікого, дзетачкі у нас. Тут уже... А сёстры Кляшторнага што-небудзь распавядалі пра Тодара? Ай, нічога. Пра вершы яго нічога. Нічога. І тут у нас нема ні ў кого спрасіць, нікого старых нема. Все паміралі. Увогуле, маё знаёмства з Тодарам Кляшторным пачалося даўно, бо мне давялося сустракацца з яго дачкой, Тадзіянай Тодарлі. І яна ўзгадвала, як яны з татам рыбачылі вось на гэтым самым возеры. І успамінаю таксама, як Тодар клаў воду на камень і сачыняў вершы. Таксама навучаў яе не так напісанню вершаў, як паэтычнаму чуццю, хараству прыроды, хараству жыцця. Пайсці по ноч, пайсці далінай, пайсці чорт ведае куды. Не ўсе пратоптаны пуціны, не ўсе стаптаны гарады. Пайсці, дзе ветры на азёрах, з лістоты выткалі абрус. Люблю я шчыра, люблю я поле, люблю я маці Беларусь. Тут кожны куст пяе кахання, тут рэчка казкою журчыць, аповесць доўгую змагання тут навявае кожны крыж. Калі над ціною імшараў засвішча волат гарадоў, я разаб'ю пустую чарку на поле выпітых гадоў. Ob ich mir erstecken, tra-la-la-la-la-la-la, Spanien alle Ecken,
ла-ла-ла-ла-ла-ла, шпанина летн. Gehe ich zu a Kretschme zu, klapp ich on in teuer, wer bist du und wer bist du? Entweder ich a Geher, wer bist du und wer bist du? Entweder ich a Geher. Давайте глядеть на эпоху перад, скажем так, катастрофай, не толькі ў габрэйскім сэнсе, але і ў сталінскім сэнсе, перад катастрофай для беларускай культуры. Наша Беларусь у гэтым сэнсе ў 20-х тая яшчэ чатырохмоўная Беларусь з польскай і ідзішам, якія былі дзяржаўнымі мовамі. Можна было быць патрыётам сваёй зямлі і выражаць гэта рознымі, скажем, мовамі, рознымі культурнымі кодамі. Вельмі б не хацелася, каб беларускія габрэйскія паэты былі для нас замежнымі, не гледзячы на тое, што яны пісалі мовай на сёння вельмі далёкай, на жаль, ад нас. Ей-то поерл фарбай, что чувать на свете, что чувать на свете. Вельсити тунтуапай, свети, пети, мети, вельсити тунтуапай, свети, пети, мети. Мы прывыклі, што сур'ёзная паэзія гэта штосьці вельмі пафаснае, штосьці вельмі урачыстае, зашпіленае на ўсе гузікі акадэмізму. А Кульбак мог быць гульнёвым, правакатыўным, сёння б сказалі з нейкімі смайлікамі ў сваіх знаках. Вакол Кульбака заўсёды складвалася ў добрым сэнсе неспакойная атмасфера. Я адчула гісторыю, як адзін не вельмі таленавіты паэт прапанаваў Кульбаку свае рукапісы з надзеяй, што ён дасць добрую рэцэнзію яго распачынання. На што Кульбак адказаў яму толькі адно: «У вас прыгожы почерк». Ёсць у Кульбака, і я чытаў, рэчы хуліганскія, рэчы трагічныя, рэчы высокаэстэцкія, дзе ён дае матывы, скажем, беларускага фальклору з аднаго боку, а з іншага боку ён расказвае вельмі персанальныя гісторыі сваіх сямейнікаў. Усе героі, яны абсалютна адрозніваюцца ад нашых стэрэатыпаў пра габрэяў. Яны здаровыя, моцныя, вітальныя, такія звыклыя да фізічнай працы людзі, якія б свайму крыўдзіцелю пры аказіі па галаве добра маглі б даць. У той час сярод пісьменнікаў была практыка, калі яны уладкоўваліся на некалькі месяцаў працаваць на які-небудзь завод, фабрыку або калгас, каб лепш зразумець жыццё рабочага класа і больш праўдападобна пісаць свае творы на працоўную тэматыку. Кульбак пры ўсёй яго багемнасці неяк не вельмі хацеў ісці на завод. Але яго сталі часта заўважаць на вуліцы Ніжняляхаўскай. Сёння гэта Кастрычніцкая вуліца, дзе Кульбак стаў наведваць піўныя, куды пасля працы хадзілі рабочыя. Так і ён напісаў свой раман на працоўную тэматыку, які ў выніку стаў паспяховым. Ён паказвае тое, што любіць, паказвае з усмешкай, скажем, як вялікія рамантычныя пафасныя вышыні не перашкаджалі быць трапным у дэталях, іранічным, самаіранічным. Ён смяецца скрозь, ён смяецца да слёз і ў глыбіні слёз. Можа, гэта ўжо універсальна яўрэйская, знаходзіцца нейкая іронія, як топішся, то і за брытву ухопішся, нітачка надзеі. Бывалі перыяды, Мойша Кульбак з раніцы да позняга вечара ляжаў на канапе і паліў цыгарэту за цыгарэтай. Яго жонка ў такія дні нікога да яго не падпускала, нават дзеці не заходзілі да бацькі. У доме размаўлялі ціха, абед падавалі адразу да канапы. Магло складацца ўражанне, што паэт хворы, але на самой справе такім чынам Кульбак працаваў. Слова пісаць тут недарэчна. Кульбак не пісаў, ён ствараў у розуме і толькі пасля запісваў ужо гатовыя творы. Гультая відаць здаля, з палачкай заўсёды, з палачкай заўсёды шпацырую траля-ля.
у пошуках пригоди. Na Бохера гультай, обіх міра штек. Іншага пралетарскага паэта ён неяк параўнаў з птушачкай. Тое пытаецца ў яго, што тут дрэннага. Ну, птушачка лятае сабе, спявае. На што Кульбак адказвае яму: так, птушка добрая істота, але мае адну недобрую звычку – гадзіць на галаву. Со справы Моисея Кульбака. Прибыл в 1928 году нелегально из Польши в БССР. Будучи в Польше, состоял заместителем председателя национал-фашистской еврейской литературной организации. Группирует вокруг себя националистически настроенных еврейских писателей, выходцев из социально чуждой среды и имеющих связи с заграницей. Знішчалі ўсіх ці амаль усіх. Знішчалі тых, хто вельмі стараўся спадабацца савецкай уладзе. Да? А Кульбак нічога не рабіў для самазахавання, як на мяне. Я не глыбока ведаю яго біяграфію, але я разумею, што такой момант блазанства, момант у афіцыозную эпоху, момант баемнасці, нават не на злосць, не апазіцыйнага вальналюбства, а ўнутранага, арганічнага, калі не свабода, просто гучала б фальшывай нотай. Ён, па-мойму, да канца быў унутрана свабодным і незалежным. Думаю, што гэта найбольш, канешне, у ім раздражняла. А яшчэ адукацыя, замежныя мовы, шырыня погляду. Вино старое бродить во мне, из глыбини вина крыница светлой радости имкне, и бье со дна, и пье мяне до дна. Я солнце, я роса, я вир надей, счастливый, як вячысты дуб, что не успадзеў, надзеў юначы фрак. Я прага быць, я станаўлення спеў, я запавет таго, у кім старым вином кипел наш пьяный свет. Я рады, что за великими философскими вершами Кульбака есть таки, давайте не гублять его карнавальной, веселой, життєрадісної іпостасі. Считайте, это было в 30-х годах. 35-й, там 34-й год. А Изи Харика мы учили. Только изучали его уже в 7 классе. Каждая книга Гой, кажется. И плакала рыба. Вот это мы читали. Хорошо писали. Хорошо. С удовольствием прочитывали это. У шэрым змроку дзень растаў, у шэрым змроку гаснуць вочы. Маё юнацтва звонак таў, маё юнацтва чэзне ўночы, бы колас, што з зямлі паўстаў, каб у зямлі заснуць аднойчы. Мой курс пракладзены здаўна, я з карабля сачу прасторы, няма ні берагу, ні дна, і я вітанні шлю праз моры удалеч, дзе смугі сцяна, на сум па чалавеку хворы. Ізі Харык быў вельмі папулярным
сучаснай моваю кажучы мейнстрымавым паэтам таго часу. Калі, напрыклад, паэзія таго ж Тодара Кляшторнага ці Майсея Кульбака была пэўным андэграундам, то Ізі-Харыка ведалі бадай што ўсе. Яго вывучалі ў школах. Любы ягоны прыезд у любое мястэчка суправаджаўся велізарным натоўпам людзей. Маладыя паэты, напрыклад, капіявалі не толькі манеру Харыка пісаць, яны капіявалі яго і знешне таксама. Насілі прычоскі, як у Харыка, акуляры, як у Харыка. Што самае дзіўнае, нягледзячы на ўсё гэта, Ізі-Харык заставаўся у звычайным паўсядзённым жыцці вельмі сціплым і простым чалавекам. Сучаснікі ўзгадваюць, што ён мог, напрыклад, пераночыць дзе заўгодна. У сувязі з гэтым можна ўзгадаць, напрыклад, такі выпадак, калі Харык павінны быў ехаць у Хоцімск, ён ехаў на нейкім там вазе з рознымі іншымі людзьмі, яны смяяліся, жартавалі, спявалі, яго амаль ніхто не пазнаў. І адзін з пасажыраў, які пазнаў Харыка, сказаў: «Вы ж знакаміты паэт Ізі-Харык, у мяне вісіць дома ваш партрэт». І астатнія пасажыры былі вельмі збянтэжаныя. Яны нават прасілі прабачэння ў Харыка, кажучы: «Выбачайце, мы не ведалі, што едзем з такім знакамітым чалавекам». На што Харык вельмі расчаравана адказаў нешта кшталту: «Ну вось, едзеш з людзьмі, адчуваеш сябе вельмі свабодна, проста. Як толькі яны даведаюцца, хто ты такі, адразу ж стаўленне свабоднае і людскае перарастае ў стаўленне вельмі афіцыйнае». Паэзію Ізі-Харыка вельмі любілі, асабліва любілі жыхары мястэчак. І гэта натуральна, ён пісаў пра мястэчкі, яму быў блізкі гэты свет, ён любіў гэтую з'яву, беларускія мястэчкі. Хаця варта заўважыць, што з цягам часу стаўленне Харыка да мястэчак мяняецца. На жаль, у 30-е гады ён прысвяціў сябе такому махроваму сацыялістычнаму рэалізму. І, ведаеце, у гэтым, напэўна, самая вялікая трагедыя Харыка. Ён да самага свайго канца верыў у сацыялістычную ідэалогію, сацыялістычнае будаўніцтва. Ён пісаў ліст вялікаму Сталіну разам з Коласам, Купалам. У Харыка ёсць паэма, дзе ён усхваляе будаўніцтва Беламорканалу пад кіраўніцтвам ДПУ. І врэшце-рэшт гэтае ДПУ яго і згубіла. І, канешне ж, вельмі страшна і горка чытаць пра тое, што з ім адбылося потым. Не сакрэт, што у тагачасным грамадстве у адзін момант запанавала страшэннае вар'яцтва, нават цемрашальства. Гэта той час, калі сусед даносіў на суседа, сын мог данесці на бацьку і наадварот. І, канешне, гэты лёс напаткаў не толькі Харыка, але і шматлікіх іншых паэтаў таксама. На першым жа допыце Харыка збілі і далі зразумець, што яму не выжыць. Пісьменнік Станіслав Шушкевіч, які сядзеў у суседняй з Харыкам камеры, узгадвае, што Харык увесь час біўся галавой аб сцяну і крычаў: «Фарвоз, фарвоз, за што, за што?». Суд над Харыкам цягнуўся ўсяго толькі 15 хвілін. Ён уласнаручна падпісаў усе абвінавачванні і ў контррэвалюцыйнай дзейнасці, і ў шпіянажы таксама. Ёсць звесткі, што яго катавалі, што яго напампоўвалі наркотыкамі, і, зразумела, выжыць пасля гэтага ён ужо не мог. Жонку Харыка абвінавацілі ў тым, што яна сваяшніца ворага народа. Яе, як і мільёны іншых людзей, закінулі ў таварныя вагоны і саслалі ў лагеры.
Пухлагубы Юлі Таўбін з выгляду заўсёды хмурнаваты, быццам трохі заспаны, быў увесь ва ўладзе паэтычнай стыхіі. Ён то пісаў свае вершы, то ў вольную хвіліну паціху напяваў на розных мовах чужыя. Мы можам толькі здагадвацца, як ён мог бы узбагаціць беларускую культуру, калі б яго лёс не склаўся так трагічна. Я просто мог прыйсці ў архіў і гартаць вось тыя рукапісы, напісаныя непасрэдна тымі аўтарамі, на словы которых мы спяваем. Гэта таксама вельмі натхняе, калі ты бярэш сшытак, спісаны рукой аўтара, ведаеш, які лёс пасля напаткаў гэтага аўтара, канешне. А тут раз і нараджаюцца, напэўна, такія кампазіцыі. Романтычная крыга расстала. Свет паўстаў без гуслівых акрас. Надыходзіць сапраўдная сталасць. Па-сяброўску вітаючы нас. Што ж не першых нас мары манілі. Всіх наслажчыла цёплая ноч. У непакойныя ветры і мілі. Мы стрымаем старое стырно. Згадваючы, скажем, трагічнай 37-й, да, калі гэтыя самыя крывапійцы усіх нацыянальных рэспублік рыхтаваліся да святкавання, ёсць такая легенда, яна спраўджваецца збольшага, да святкавання 20-годдзя рэвалюцыі, да, і радасна рапартавалі ў Маскву, да свята гатовыя, да зачысцілі тэрыторыю, знішчылі нацдэмаў там, там і там.
1, 3. 8, 1, 3. 8, 1, 3. 0, 0, 0, 0, 0.